Добрый вечер. Нават не вечер, яшчэ дзень. Сёння субота і это не самый стандартны стрым. Вось. В основном просто адпачываем. Пойдем далей квест рабіць. Персонаж літаральна амаль не прасунуўся з папярэдняга стрима, я толькі падабраў пару квестаў. Трэба спланаваць, што будзем рабіць. У нас ёсць гэтае самае гарпія. Усё яшчэ галоўная гарпія. Да яе можна пайсці. Але гэта не самы бяспечны квест. Ёсць групоўка квестаў вось тут. А таксама ёсць квесты у каменным кіпцюры. Давайте каменны кіпцюр працягнем рабіць. У нас плюс-мінус там ёсць ужо. Ужо пачалі квесты пэўныя рабіць. О, смеці да халера. Давайте смеці прададзім. Гэта нам не патрэбна. Меч мы таксама выкарыстоўваць не можам. Гэта дзве... Блин, я ўжо 2 разы спрабаваў іх прадаць, але па маёй памылцы я так іх і не прадаў. Можа варта ўжо проста... Так, я ўжо прадам проста гэтаму гандляру. І можна... Так, это таксама ідзе. Скоро пачынае набірацца. Вось гэта не самае прыемнае насамрэч. Месца ў нас даволі невялікае. Можа варта будзе пераключыць на персонажа з... які нам можа трошкі мяшкоў нарабіць. Так. Дасылаем пошту. Вось. Цалкам увогуле гэты стрым не запланаваны і... Ну як, ён не планаваўся. Гэта не той стрым, які я планаваў па ДНД. Это не пра яго гаворка была. Стрым па ДНД, я думаю, будзе ў наступныя выходныя. Але нават ён пад пытаннем пакуль. Бо шмат чаго змянілася і мне трэба неяк адаптавацца зараз. Вось. Я паспрабую, але я пакуль не магу нічога абяцаць. Я з-за таго, што гэты стрым нечаканы, то і гледачоў я асабіста не чакаю, таму паглядзім. Вось, буду яшчэ на працягу тыдня паўтараць гэта. Будзем глядзець, што будзе атрымлівацца. Вось, таму што на той стрым я планаваў рыхтавацца ў гэтае выходнае. На стрым па ДНД. Гэта была ідэя. Але ж сіл ніякіх няма зараз на гэта. Таму проста сядзім чылім. Вось, на тым стриме патрэбна падрыхтаваць, распланаваць поўнасцю, што буду гаварыць, таму што гэта будзе, калі і будзе стрим такі, то ён будзе абавязкова хутчэй як размоўна, скажем так, апавядальны. З-за таго, што ён поўнасцю амаль не будзе нічога, ну, як звычайна з гульнямі, так? Это я сижу і нешта гульня адбываецца, у ёй адбываецца, так? І я магу на гэта неяк рэагаваць, і гэта можа трохі, скажем так, падымаць некаторыя думкі. Ось. О, нехта памёр. Не пашчасціла. Яшчэ нехта там. А, не, так, ось яшчэ. 2 трупа валяецца. Нагадваю, мы гуляем у класе хардкор, і гэта адно жыццё, адна смерць. Тады, калі паміраеш, патрэбна перастварыць персонажа і пачынаць па новай. Вось. Якая думка? Дык вось, звычайна ў гульнях... Вітаю гімонкі. Это вельмі нечаканы стрым, таму тут такое. Я вось пра што думаю. Дык вось, са стрымам па ДНД у яго ёсць вялікая розніца па параўнанні з любой гульнёй увогуле. У тым, што гульня, звычайна, ну, чым бы во што бы не гулялі, яна гульня сама падкідвае свае ідэі нейкія, якія можна абмеркаваць, так? А ў стрыме, які будзе ДНДшны, то у ім літаральна гэта стрым пра тое, што я жадаю распавесці, так? І для гэтага трэба зрабіць пэўную падрыхтоўку, то бок распланаваць, што я... О, яшчэ? Што за прадмет? Скура? Оу! І тое, што мне патрэбна. Брані толькі трошкі менш. Але статы патрэбныя. Давайте возьмем. Альбо не. Мне сумневы. Яны, гэтыя штаны,
Яны лепей у тым, што яны даюць замест спрытнасці, яны даюць сілу. Даюць менш цалкам. Гэта, ну, не той, каб добра. Агулам статаў менш, але гэта больш патрэбныя статы. Альбо сіла, ну, спрытнасць таксама карысная. Ёсць верагоднасць, больш высокая верагоднасць крыта. Не, давайте, ведаеце, што пакінем? Спрытнасць хоць брані дае. Ну, спрытнасць дае трошки нам да класу брані, такім чынам мы можам менш удараў атрымаць. Ну, не атрымаем столькі ж удараў, просто будзе менш пашкоджанняў. Давайте лепей захаваем тыя, што ёсць. Ну, можа, неблага прадаюцца? Ну, продаж такі таксама сабе слабаваты. Дык вось. Калі рабіць стрым такі па тыпу майстар-класа па ДНД, тут патрэбна падрыхтаваць сабе спіс усіх пунктаў, што рабіць, падрыхтаваць сабе з-за таго, што будзе складанае апавяданне, у якім прыйдзецца. У ДНД вельмі якая праблема з ДНД і ўвогуле штуках па ДНД, вы альбо пераўтвараеце стрым, ну, альбо ўвогуле відэа, неважна, што любы контент, які робіш. Шмат відэа па ДНД існуе, але яны закранаюць толькі адную невялічкую тэму нейкую і ніколі не бяруць тэму агулам. І гэта добра, насамрэч. Але для чалавека, які не ведае і не разумее, з якога боку ўвогуле да гэтай халеры падысці, альбо неяк, ну, не ведаю, я толькі праз пэўны час уклаў сабе ў галаве, што для мяне важна, што не у размовах пра ДНД, калі ідзе гаворка аб відэа альбо нейкім кантэнце, я жадаў падзяліцца вось гэтым сваім, скажем так, ужо складзеным нейкім уяўленнем наконт гульні і наконт... А чаму? Мне не абавязкова з воўка выходзіць? Толькі дзеля заклёнаў? Вось гэта цікава. А магу я у ваўка ператварацца ў бойца? Я думаў, што ён толькі па-за бойкай. Дайце-ка. Ачмурэць. Я магу у ваўка ператварацца ўнутры бойкі. Блін, я думаў, гэта толькі магчымасць, якая дазваляе мне па-за бойкай ператварацца. Я магу сабе жыццё выратаваць без праблемаў, так. Просто кідаем тотем на запавольванне ворага, пераўтвараемся ў воўка і збегаем. Чмурэць. Мы раптоўна вельмі трывалыя сталі. Мы хутчэй за ўсё будзем перажываць большасць праблемаў. Так, вось гэта яшчэ накласці. Добра. Выжыванне вельмі важна. Усё ж такі хардкор. Дык вось. З відэа па ДНД, якая справа? Яны звычайна закранаюць вельмі невялічкую тэму, а яшчэ і звычайна ў вельмі дзіўным разрэзе. То бок, гэта закранаецца, напрыклад, калі гэта вельмі вялікая цікавая тэма наконт таго, як Dungeon майстру, кіраўніку гульні, кіраваць гэтым самым, ну, як кіраваць сесіі і як паводзіць сябе з гульцамі, як вырашаць канфлікты. Гэта шмат вельмі ведаў такіх, ведаеце, сацыяльных у гэтым сэнсе. То ў асноўным то, што вы пабачыце ў інтэрнэце, гэта відэа, якія тыпы бываюць гульцоў. І проста ўсіх закідваюць праскідваюць па катэгорыях, робяць з гэтага мем. Ну, вядома, гэта будзе прагляды, але, скажем так, а ёсць сур'ёзныя відэа, якія на гэту тэму сур'ёзна разважаюць. У выніку атрымліваецца, скажем так, у пачаткоўца, альбо, скажем так, у чалавека, які першыя, можа, 2 гады у гульне, у яго можа скласціся зусім не тое меркаванне. Нереалістычнае таго, як яно рэальна, ну, можа адбывацца, якія варыянты, з чым трэба працаваць, скажем так. Вось. Калі чалавеку гаворыць, што, ну, літаральна ў відэа, некаторыя відэа ўвогуле жудасныя, мне падаецца, толькі шкодзяць людзям, гаворыцца пра тое, што гэта гульцы неправільныя ў вас. Ну, не той, каб неправільныя, а ў сэнсе таго, што гэта ўсё гульцы павінны ў гэтым. Яны проста дрэнныя з самага пачатку, і вы не можаце з імі ніякага дыялога знайсці. О, блин, это толькі адзін той патрэбны сярод усіх. Давайте не будзем рызыкаваць. Будзем назад. Вось. І падымаецца такая тэма, а яна больш шкодзіць. Гэта у гэтай тэме ўвогуле трэба мець навыкі, якія ўвогуле з ДНД не звязаныя. Гэта вырашэнне канфлікта там паміж людзьмі, вось такія рэчы. Вось гэтым рэчам патрэбна, ну, калі жадаеце, можете іх выкарыстоўваць і ім трэніравацца, скажем так. Ось. Пры гэтым
з боку гледжання проста відосаў на ютубе, гэта проста вось такі гуляць і ўсё. Ён такі і па-іншаму яны не задаюцца пытаннем, што для гэтага гульца будзе цікава. І чаму чаму яму складана з вамі. Ось, альбо чаму у вас не ладзяцца сесіі з такімі людзьмі. Ось. Так што гэта я толькі ўзяў одну тэму. Ну, яна адна з самых такіх складаных увогуле. Гэта адносіны паміж людзьмі і за гульнёвым сталом і гэтак далей. Ось, але ўсё ж такі важная вельмі рэч. Таму я лічу, што гэта то, што магу распавесці, гэта можа быць карысна, але вось канкрэтна я бы пра гульцоў увогуле кранаў апошнюю чаргу, калі з астатнім вырашана. Ось, таму што вельмі розны досвед, вельмі розны ва ўсіх. Ваш стол вельмі будзе адрознівацца ад любога майго стола, і вы, хутчэй за ўсё, ваш стол будзе унікальным у сваім сэнсе. Так, мы шукаем, калі што мы шукаем канкрэтны тып гэтых самых таурэнаў з клана цёмнага тотэма. Адзінае, што яны мне не трапляюць. Мне трэба знайсці хоць якую кропку. Нідзе не бачна. Вось гэта нам патрэбна. Нам, правда, насамрэч гэтых яшчэ... Вось як гэта нам патрэбна будзе 3 наверх. Але яго відаць іх шукаць, бо іх па мапе не той шмат. Каб я рабіў які яшчэ-небудзь квест, то я б, можа, і было б проста па дарозе бы яго забіраў, але не. Прыйдзецца хутчэй за ўсё туды-сюды хадзіць. Давайте просто будем змагацца з Грым-тотэмом, гэтым цёмным тотэмом. Потому что все равно досвед, правильно? Мы никуда не спешаемся. Главное не спешаться. Ось каля гэтых з'яўляецца той, які нам патрэбны. Вось, і яшчэ гэтае, стрым па ДНД, ўжо гаворачы пра яго. Тыя праблемы, якія прыйдзецца вырашаць, гэта як утрымаць, скажем так, з-за таго, што гэта будуць вельмі розныя тэмы. Я што жадаў бы зрабіць гэта... яны знайшлі яшчэ аднаго. Добра. Вось, хацелася бы даць нейкай з кропкі гледжання такой агульнай, але гэта значыць, што прыйдзецца скакаць па тэмах. І яшчэ справа ў тым, што некаторыя веды, яны нахрен нікому не патрэбныя, калі даны у занадта, скажем так, зараз паспрабую патлумачыць. Калі вы пачатковец, некаторыя веды вам могуць быць з гэтага не патрэбны. Лепей нават іх і не ведаць. І таму, каб не стварылася неправільнае меркаванне, што толькі так і патрэбна рабіць, патрэбна закрануць яшчэ тэму таго, што вам рэальна патрэбна, а што лепей можна і забіць пакуль што. Таму гэта атрымліваецца, трэба ў відосе, не ў відосе, а ў стрыме закласці такую нейкую, скажем так, прадумаць момант, як бы так распавесці, каб не згубіць людзей, бо гэта будзе апавядацца на розных узроўнях пра ДНД, пра розныя тэмы. Гэта будзе скок з тэмы на тэму, і пры гэтым трэба неяк зрабіць з гэтага апавядання. Гэта нефіговая такая задача. Вось. Таму думка была такая, што мне патрэбны час падрыхтавацца. І па ідэі я мог бы зараз рыхтаваць гэта, але нешта тыдзень складаны. Не могу заставить себя этим зараз займацца. Але думкі ідуць. Я пакрыху составляю сабе, як гэта арганізоўваць. Хутчэй за ўсё падрыхтуецца гэты самы спецыяльны оверлей на стрым, на які можна будзе выкарыстоўваць як яшчэ, скажем так, для арыентыравання для тых, хто глядзіць, не ва ўсіх, вядома, на стрыме, асабісці, калі стрым будзе там па 3 гадзіны, па 4. Не ўсе будуць сядзець яго глядзець з самага пачатку да канца. Але трэба, неяк яшчэ чалавеку, каб ён, калі вярнуўся, адышоў і вярнуўся, каб ён зразумеў увогуле, у якой кропкі ён знаходзіцца, у якой
кропкі абмеркавання чалавек знаходзіцца. Ось, таму думаю, спатрэбіцца аверлей, які я змагу пераключаць, каб можна было сачыць за падзеямі, скажем так, галоўнымі. Каб проста глянуўшы на стрым, можна было зразумець, перайшлі на новую тэму. Альбо, вось гэта можа быць мне карысна. Такое трэба таксама падрыхтаваць. Нешта гэтых брутаў не з'яўляецца. Не ўпэўнены, мне падаецца, яны ўсё ж такі не зусім фіксаваны спаун у іх. То бок не абавязкова, калі перамагаеш аднаго ворага, то на яго месце можа з'явіцца іншы тып. А калі так, то мне варта забіваць проста усіх, хто ёсць. Там далёка занадта. Давайте вось у гэтым доміке павінны быць яшчэ адзін, не? Ёсць. Кіламол, так, зараз гэта ўсё і зробім. Будзем пакраху вычышчаць. Яны ўсё ж такі даюць досвед. І плюс яшчэ персанаж у WoW ёсць яшчэ свая гісторыя пэўная. Для тых, хто не ведае, ёсць механіка ад адпачынку. То бок, калі ваш персанаж дзесьці спыніўся, напрыклад, у карчме і пэўны час адпачываў у ёй, яму налічваецца, скажем так, досвед ад адпачынку. Гэта бонус да досведу, які трымаецца, чым даўжэй персанаж адпачываў, то бок вы не былі за кампом, вы нічога за яго не рабілі, ён пакраху набірае гэты адпачынак. І з гэтым вы атрымліваеце бонус сабе да досведу. То бок мае сэнс карыстацца гэтым, заўсёды адпраўляць персанажа адпачываць куды-небудзь у карчму, калі у вас ёсць магчымасць, калі вы плануеце адысці надоўга, напрыклад, на дзень, на два, на дзень, па-моему, на два. Вось. Можна сабе атрымаць досведу, бонусы да досведа да 1,5 ўзроўня, то бок 1,5 ўзроўня вы будзеце мацавацца ў 2 разы паскорана. Але гэта не заўсёды было так. Яно было у плане, калі яны стваралі гэтую сістэму, калі толькі сама ідэя з'явілася. Яны ўвогуле, гэта сістэма, якую яны рабілі для таго, каб гульцы доўга не сядзелі ў гульне. Это былі яшчэ нулявыя і пачатак нулявых, і не ўсе кампаніі, скажем так, сквапных кампаній хапала заўсёды, гэта заўсёды было канцэптам. Вось. Але Blizzard у той момант думалі аб тым, што і гульня доўгая, вельмі павольная. Гэта вось, як класе, вось гэта мы зараз у класе гуляем, і гэта літаральна вось гэтая гульня, якую яны тады рабілі. І яны не ведалі, што з гэтым рабіць. Яны пакраху яе рабілі, і калі што атрымлівалася, яны бачылі, што на гэта ўйдзе да халеры часу. Яна разлічана на тое, каб вы правялі ў ёй да халеры часу. Але каб вы не сядзелі цэлымі днямі ў ёй, яны тады, ММО яшчэ тады не было, таму яны, у прынцыпе, спрабавалі гэты жанр, яны яго... Я баюся сказаць, што яны яго выдумалі, бо Ультима была раней. Вось, але сваю вось такую экшн 3D яны адны з першых зрабілі. Вось, яны тады думалі, гульцы правядуць ёй да халеры часу. Давайте зробім неяк так, каб яны праводзілі менш. І што яны тады зрабілі? Гэта калі вы заходзіце ў гульню увогуле, тут таксама сістэма адпачынку, вось, вы атрымліваеце нармальны досвед. Але калі вы занадта доўга гуляеце, вам даецца штраф вы у палову менш досведу атрымліваеце. То бок, калі вы чым больш вы часу ў гульне праводзіце, тым яна вас наказвае гэтым. Што ідзіце, адпачывайце, ідзіце, займайцеся сваімі справамі. Гэта вельмі негатыўна было выдана на бета-тэстах. Это вельмі не спадабалася гульцам. Шукаю кагосьці паблізу тут з ворагаў.
Гэта вельмі спадабалася гульцам, і ў выніку яны перагарнулі гэтую сістэму. Сістэма засталася той же самай. На іншай групе тэсцераў гэта вельмі добра адбілася, то бок яны просто перагарнулі сістэму. Замест таго, каб даваць вам штраф на 50% досведа, а лічбачкі, яны просто перагарнулі лічбачкі. Час у гульні не змяніўся. Ось. То бок, звычайна вы, калі без адпачынку вы атрымліваеце 100%, а калі вы адпачываеце, вы ў 2 разы атрымліваеце больш. То бок, это тыя ж самыя лічбы. Яны разлічвалі, што людзі будуць гуляць вось у гэты досвед адпачынку, вось у гэты час, а ў астатні час гуляць не будуць. Не так, як я гуляю, напрыклад. Я зараз не быў, можа, паўтыдню у гульне, і што ў мяне? У мяне трэці ўзроўня 10 набралося гэтага досведу. Трэці ўзроўня, насамрэч, на высокіх, ну, высока, на высокіх узроўнях гэта да халеры. То бок, ну, гэта будзе, ну так, паўдні, можа, дзень, толькі гэта, ну, палову ўзроўня падняць. Ось. І гэта ў параўнанні з тым, як, напрыклад, ну, у хуткасці гулін, я ўжо падымаў гэтую тэму, наколькі розныя класічны WoW і сучасны WoW. Я на папярэдні, там быў стрым нешта з 5,5 гадзін, можа 6 гадзін. Вітаю, Ракана. Быў стрым 10-5-6 гадзін на WoW. Я тады падняў, па-мойму, 10,5 ўзроўня, 2 ўзроўня, нешта такое, плюс-мінус. Вось. За гэты час у сучасным WoW, у прынцыпе, можна намацаваць персонажа за, ну, амаль, добра, не паўнасцю, але 80% намацаваць персонажа да максімальнага ўзроўня. За гэты же час. Гіганцкая розніца, гіганцкая просто. Так, мы гэтых тотем гэты пазбаліся ад яго. Ідзем назад, аддадзім квест. У прынцыпе, ведаеце што? Навошта нам ісці назад, калі мы можам зрабіць яшчэ пару квестаў? Но ўсё роўна там, хутчэй за ўсё, нічога вельмі карыснага не атрымаем. То мы ад яго павінны былі атрымаць. Так, гэта... О, аддаць квест, блін. У падгорадзе патрэбна было, я забыўся аддаць адзін квест. Толькі грошы, літаральна. Я не той, каб нешта губляю. На гэты квест таксама грошы. На гэты квест таксама грошы. Паучкі таксама грошы. Ну, нічога такога, таму можам спакойна ісці, просто рабіць далей квесты, і калі што, вернемся, заробім свае грошы назад. Мне падаецца, ўжо нехта загенацыдзіў тут паучкоў усіх. Дзесьці тут павінен быць шлях да цэлага логава гэтых самых павукоў. Вось толькі не гэта. Што цікава. А, ну вось, гэта адно з логаваў павукоў. Вось тут. Давайте пойдзем на яго. У каго арахнафобія, я выбачаюся, нічым вам дапамагчы не магу. Ось ён там. Цараёбіцца. Вельмі зайшло, як гэта космічная караблі на кавалкі сек. Так, гэта самае. Я ўсё блытаю назву. Spaceship Heartbreaker? Hardship Shipbreaker? Hard Space Shipbreaker, вось, мне падаецца. Карацей, гульня, хто не бачыў, гульня на тое, каб вы займаецеся улом, літаральна здаеце караблі. Идите сабе, колупайте корабель, разразайте яго на кавалкі, спрабуйте так, каб ён не выбухнуў, і пакрыху яго на кавалачкі разабралі, раскідалі па мясах. Вельмі утульненька. Это ўсе паучкі, якія тут былі? Нешта не шмат. У мяне чат, на жаль, адваліўся. Пакуль не оживаю. Дайте момент. Я подключу на ноутбуке интернет.
Не ведаю чаму. На гэтым ноутбуке раней стаяла Ubuntu, і з ім усё было ладна, ніколі праблем не было. Як толькі паставіў вінду, пачаў адвальвацца інтэрнэт рэгулярна, вельмі рэгулярна. Назад Ubuntu я не магу паставіць, бо патрэбна вінда. Ну ось. Я ноутбук асабіста выкарыстоўваю для таго, каб за чатам сачыць, бо ў мяне няма другога манітора. Вось, і таму проста асабіста ён паблізу стаіць, я магу яго паглядзець і калі што там пакіраваць стрым альбо што-небудзь такое зрабіць. Зараз гэтым ваўчком, халера, які ж мы хуткія, а? Адзінае, што я літаральна думаў, што ў бойцы любая атака па мне будзе прарываць гэтага воўка. То бок я не змогу просто так збегчы, але можна. Так, он недарэмна Маздай называецца. Так. Мне шкада толькі адно, што на умоўнай Ubuntu на Linux просто гулін, ну, яны ёсць, іх можна запускаць, іх можна праз эмулятор запускаць, але больш порхацца патрэбна. Гэта напружвае. Ось, так там насамрэч даволі шмат. Ну, не падумайце, для тых, хто не карыстаецца Ubuntu альбо ўвогуле Linuxам, не падумайце, там не тое, каб гулін няма. Не, там, у прынцыпе, напрыклад, усе гульні Blizzard, наколькі мне вядома, яны ідуць на Linux. Напрыклад. Ну, такое, то бок, гэта не тое, што адна нейкая там, ну, амаль нічога папулярнага няма. Не. Столькі, колькі на Макінтошы і трошкі больш, наколькі мне вядома. Так што, калі у вас Mac, вы можете, ў прынцыпе, у вас менш гулін, хутчэй за ўсё будзе, чым якую колькасць, пэўна, можна запусціць на Ubuntu. Але не абавязкова тыя гульні, якія вы жадаеце. Вось тут пачынаецца праблема. Вам могуць гульні, там колькасць сама па сабе можа быць тая, якая добрая, але вось не тыя гульні, якія вы жадаеце. Ось ёсць пэўнае абмежаванне. Мне вось гэта падабаецца. Я не ведаў, што такое ёсць. Я магу ў форме воўка, і гэта будзе літаральна тая ж самая атака. Тая ж самая жа атрымліваецца, так? Давайте пагляджу. Ну, гэта літаральна па сіле тая ж самая атака. Я магу ў форме воўка атакаваць. Адзінае, што мне патрэбна гэты шчыт накладваць бясконца. І ён мяне выбівае з формы воўка. А астатнія ў парадку. Я мог проста быць ваўком пастаянна. Так. Тут ёсць, на гэта туды, куды мы зараз ідзем, там ёсць вельмі небяспечны вораг. Там ёсць элітка, якая гіганцкая павучыка, якая нас дакладна заб'е. Пацешна, учора нешта калега згадаў, што калісьці шмат гуляў у WoW. Я расказала яму пра хардкор. Так? Яно хардкор сервера з Blizzardом, ну, увогуле быць фанатам Blizzard даволі складана, я ўжо гаварыў гэтую думку. Яны ніколі не былі такой ідэальнай нейкай кампаніі. Не збіраюся зараз ідэалізировать. У яе ёсць вельмі добрыя гульні, але яны таксама час ад часу трошки адарваныя ад рэальнасці, ну, як распрацоўшчыкі. Я зараз распавяду трошки гісторыі, тады вы зразумееце, пра што я. Вітаю, цмок, вітанкі. Вось. Пра што я гавару, калі гавару, што яна адарваная трошки ад рэальнасці. О, блін, тут ворагі 18-го ўзроўню 19-го. Трэба асцярожна.
Наприклад, ну, з імі шмат скандалаў, насамрэч, Blizzard. Даволі так нармальная колькасць скандалаў за іх час быў. І яны быццам бы жывуць трошкі ў сваім сусвеце, скажем так, як распрацоўшчыкі, а гэта яшчэ пагоршылася, калі яны аб'ядналіся за Activision Blizzard. Не трэба гаварыць, што там Activision сапсавала Blizzard, Blizzard ніколі не была ідэальнай кампаніяй. Ось. Яны, скажем так, гульні робяць быццам бы для сябе, у іх ёсць свае патрабаванні для працаўнікоў вельмі высокія, пры гэтым плацяць яны не халеры, літаральна, ну, гэта вельмі дрэнная кампанія для таго, каб на яе працаваць. Ну, вось, за тую працу, якую ты робіш. Ну, ты робіш гігантскую просто колькасць усяго. Вось, адказнасці да халеры, а вынікі увогуле, ну, вынікі-то добрыя, яно як результат, як гульня неблагая. Але потым яшчэ дадаецца наверх аддзел нейкі маркетинга, напрыклад, у іх, і ўсё, і далей ўсё горш, вельмі дрэнна становіцца раптоўна. Напрыклад, калі яны запускалі, калі WoW Classic увогуле як сваё існаванне, яны адмаўляліся ад таго, што ён каму-небудзь патрэбны. Яны гаварылі, што ён нікому не патрэбны. Ідзіце нахрен, мы не будзе ніякага WoW Classic'а. Потым яны пачалі гаварыць, што ў іх увогуле няма, ну, гэтых файлаў Classic'а, яны не могуць стварыць кліент. Вось. Яны яшчэ адмаўляліся, яны знаходзілі 1001 нагоду. Справа ў тым, што ў гэты момант існавала да халеры сервероў класічных. Іх было даволі шмат. А потым Blizzard пачаў іх зачыняць. Ведаеце, вось просто, хадзіць і, карацей, зачыняць класічныя сервера. Вось. Вітаю, Ананім. Don't you guys have phones? Так, гэта іх фраза. Ну, яшчэ дойдзем. Это, што там? Другі, табе нармальна? Ты не жирна табе ўсіх мобаў забраць, а? Дайце я зараз тут трошки дапамагу. Я адначасова дапамагу, а ў той же момант мяне бесіць трошки. Ты можаш паць? Я зараз запытаю яго, каб ён мне паці даў, бо ён мне перашкаджае. Я яму... Яму толькі яйкі патрэбныя, пры гэтым ён, забірае ўсіх мобаў на вуха. Дзябаў. Вітаю, Ананім. Зараз зразумеў, зараз з трэцяга раза я зразумеў, пра што ты. Я такі, я такі думаю, ну можа не тую чатку чалавек піша просто. Ну бывае, не праблема. Зай. Вітаю. Калі ты говориш, што яны адрываны да рэчаіснасці, ты гаварыў пра Overwatch 2 гэта адзін з прыкладаў, толькі адзін, але гэта літаральна з кожнай іх франшызай. Бярэм зноў, нешта балючыя мобы, пачакайце-ка. Нагадваю, гэта хардкор, таму калі я памру, то я памру. Вось, гэта можа вельмі дрэнна скончыцца для мяне. Так, мы пазбавіліся ад павукоў. Яны вось павучыху ў гэтую б'юць. Мяне ўжо ў паці не паспею дадаць. Прадзяўбаў. Ну ладно. Будем прыдумваць нешта. Вось. Яны адрываныя ад рэчаіснасці, вось працягвае гэтую думку. Я выбачаюся, складана, я трохі нервуюся, мобы небяспечныя. Таму пераскокваю і ўсё не скончываю сваю думку. Так вось, гэта... Людзі, якія гаварылі, вам не патрэбны WoW Classic, гэта людзі, якія гаворылі, што вам не патрэбны гэты самыя, як ён, што ў вас, ну, тэлефоны, ну, па тыпу, фанатам Diablo, яны вельмі жадалі, каб яны, ну, карацей, яны стварылі Diablo Immortal, вось, калі ўсе чакалі Diablo 4. Чакалі ўжо шмат гадоў, Diablo 3, не, так, гэта быў трэці Diablo, я ж доўга чакалі Diablo 4, так. Вось, і фраза, калі фанаты, якія прыходзяць на BlizzCon, гэта не мабільныя фанаты. Ну, гэта яны сказалі на BlizzConам у твар фанатам, там у іх чэл адзін. Вось. І ён такой, да, і калі ўсе такія, Diablo Immortal, ён такой, да ладно, хлопцы, вас што, тэлефонаў няма? Вось, і ўсе такія, гэты чалавек увогуле не разумее, чаму яны злуюцца. Ён рэальна не разумее, пра што, чаго людзі чакаюць. Вось такі ты, якія перад ім сядзяць. Так, на мабілках яны заробяць больш.
гэта не пытанне. Рэальна на Diablo Immortal, ён усё яшчэ жывы, яны няблага зарабляюць. Больш хутчэй за ўсё, чым на Diablo 4. Я не здзіўлюся, калі гэта будзе так. Каб вы разумелі, наколькі перакошана, ну, гэта ўжо індустрыя сама павінна, што яны так скажонна ўспрымаюць усё, то бок, скажем так, пакупнікі таксама ў гэтым часткова павінны. Але таксама яны не разумеюць, што іх, скажем так, хардкорная база фанатаў, не тых, хто прыбягаюць і шмат грошай даюць, а хардкорная база фанатаў, яна насамрэч тут. Так. Чел, ты тут, блин, не перашкаджай. Ось, і хардкорная база фанатаў, насамрэч, гэта ПКшнікі ў асноўным. Ты, хто на ПК гуляе, на Макінтошах і так далей. Так, яны, наконт гэтага, наконт таго, што яны не адарваныя ад рэальнасці ад гэтых самых, ад сваіх экселевскіх таблічак, аркушаў, у якіх напісана, што о, мы зарабілі вось ад гэтага, мы зарабілі больш, чым ад гэтага. Але гэта зрабіла, ну, сквапнасць нармальна, ў прынцыпе, для карпорацыі, таму што карпорацыя робіцца для таго, каб зарабляць грошы, правильно? Вось, потому аніякай праблемы няма. Але як карпорацыя, таксама як прадстаўнік так, што за кпіны з Excel, у мяне поўная павага да Excel, я ДНД рыхтую ў Excel, але я хутчэй пра тое, што людзі, некаторыя людзі занадта сканцэнтроўваюцца на сваіх графіках і не разумеюць і угубляюць сваё адчуванне, што ты можаш гаварыць людзям, а што не можаш гаварыць людзям. І ты не можаш гаварыць людзям, тваім, скажем так, фанатам, якія чакаюць адно, кпіць з іх, што, ну, і зацягваць працэс, а потым яшчэ падспудна, яшчэ зачыняць там іншыя, ну, групы аматараў, ну, вось, напрыклад, як з класічным Вовом, гэта адной рукой, а другой рукой, скажем так, другім чалавекам у кампаніі гаварыць, што ай, ну, гэта вам не патрэбна, і вы выглядаеце тады, ну, як кампанія, ну, як імідж кампанія, вы выглядзіце як мудакі. У прынцыпе, я говорю, любая карпорацыя, она для таго, аб тым, як зарабляць грошы. Як мага эфектыўней зарабіць як мага больш грошай. І ўсё. Ось, таму як бы з аднаго боку няма ніякага стаўлення да гэтага, але ў той жа момант гэта, ну, забіванне, то бок не праверка таго, каго вы пушчаеце да вашых фанатаў. Вам патрэбна адпраўляць іншых людзей для гэтага. Ось. Да Excel самого ніякай праблемы. У меня праблема да Blizzard. Главное быць фанатам Blizzard. Не зусім лічу яго сябе з фанатам Blizzard, але ўсё ж таки магу сказаць, што мне занадта да халеры гулін набыта, так што можа быць я ўсё ж таки фанат Blizzard. Так, у нас балюча б'юць. Я не магу зараз з-за таго, што, калі ласка, павук, не нападай. З-за таго, што тут зараз шмат людзей, я ўжо гаварыў, што тут можа быць вельмі небяспечная такая халера у хардкоры, што калі шмат людзей, яны хутка забіваюць мобаў, а ў гульні ёсць сістэма, што чым больш гэтага моба забіваюць, тым больш часта ён з'яўляецца. Мне зараз патрэбны толькі вось гэтай яйкі. А людзі, якіх тут было шмат, яны зараз забівалі гэтых мобаў. Вось нават труп валяецца, Родаджин. Вось. Людзі забівалі гэтых павукоў, і зараз яны бясконца з'яўляюцца вельмі актыўна. Яны агрэсіўна спаўняцца. Вось. А за гэтага агрэсіўнага спаўна я нават не магу вычысціць сабе тэрыторыю, каб забраць сабе патрэбныя мне яйкі. І ёсць верагодна, што я ўбягу ў іншага павука, падвышаецца і памру. Рызыкуем. Я зараз спецыяльна падцягнуў гэтага павучка, таму што там небяспечна далёка стаяць. Зноў жа, не рызыкуем. Яйкі нікуды не знікнуць. Нам галоўнае выжыць. Выжыванне важней за яйкі. Разумееце? Я учора запусціла Alien Shooter. Ачмурэнная гульня. Вось. Мне падаецца, скажем так, перараджэнне Alien Shooter і ўвогуле... Так. Павучка. Павучка. Пераўтвараемся, бяжым. Мы зараз можам памерці. Там 22 ўзровень, наперадзе яшчэ адзін павук. Калі ласка, не пацягні яго. Выжыць. Всё нормально, жывыя. Лечымся.
Яйкі ёсць, нам засталося толькі 3. Ну гэта вось паўчыху гэтую гіганцкую заваліць толькі. Я не пайду на яе, тым больш што паці няма. Я лепей з кімсьці пайду. Працую з Excel, але толькі праз ActiveX і Basic. Часам такія вычварэнства трэба аўтаматызаваць, калі за гэта у Blizzard не плацяць, дзіўна, што іх супрацоўнікі яшчэ не спалілі. Не спалілі. Не, працоўнікі Blizzard шмат гавораць, як яны, узяць людзей, якія працавалі ў Blizzard. Ёсць цэлыя трэды на Reddit, гэта хапае інфармацыі. У Blizzard працаваць поўная херня. Як працаўніку поўная херня. Вам плацяць аніяк, вас мяшаюць з гаўном, это складаная праца. Вось, гэта так же сама, напрыклад, як, скажем так, не зусім добрае параўнанне, бо трошкі іншыя падыходы, але ёсць, напрыклад, Naughty Dog, якія стварылі Uncharted, стварылі The Last of Us, вось гэтая кампанія. У іх бясконцы кранч. У іх у паводзінах карпорацыі, не карпорацыі, іх там насамрэч чалавек 20, нешта 30 студыя. Магу памыляцца, можа 60-70, можа больш. Але насамрэч іх даволі абмежаваная колькасць, яно нават і не блізкая па памерах да Blizzard. Ось, у іх бяскончы кранч. Яны просто, кранч для тых, хто не ведае, праца овертайм. То бок ты больш, чым планавана. Яны працуюць прыкладна па 10-12 гадзін. І не па 10-20 гадзін, 12 гадзін гэтых самых. Скажем так, у амерыканцаў ёсць звычка, амерыканцы да халеры працуюць, але яны, скажу вам праўду, яны пиздзяць больш, чым працуюць. Вось, працаваў я да халеры з амерыканцамі, параўнанні з еўрапейцамі, яны не халеры амаль не робяць на працы, яны больш трындзяць аб тым, як яны збіраюцца працаваць. Вось. У мяне быў чалавек, які расказваў, як ён тое, што мог ён распавесці. Я слухаў гэтага чалавека на працягу 2 гадзін. Ён 2 гадзіны гаварыў аб тым, як ён жадае папрацаваць. Калі б літаральна мог бы за гэтых 2 гадзіны працаваць. Я ўвогуле не разумею гэтых людзей. Фраза ад мінулых распрацоўшчыкаў Blizzard зрабілася папулярнай. Гэта шмат людзей прафесійных, это таленавітыя, шмат. У Blizzard шмат працавала таленавітых людзей. І зараз працую насамрэч таксама. Гэта не адмяняе, працаўнікі Blizzard робяць Blizzard Blizzardам, разумееце? І ў той жа момант Blizzard як карпорацыя, як сістэма наладжаная, яна атрымлівае результат пэўны. Пры гэтым даволі адарваныя з даволі адарваным менеджментам. Менеджмент не адарваны ад рэальнасці. Зноў жа, яны скажем так, ад заробкавай рэальнасці яны адарваны не вельмі. Яны нармальна разумеюць рынок, плюс-мінус. І трошкі часу ад часу даволі сквапныя, але ў рамках нормы для карпорацыі. Вось. Пры гэтым ёсць людзі ўнутры Blizzard, якія, літаральна робяць усё, каб зрабіць добрыя гульні. І ў выніку мы атрымліваем трошкі такую сітуацыю, калі карпорацыя зарабляе грошы на людзях, якія таленавітыя, і пры гэтым яны не атрымліваюць сабе заробак падыходзячы. Гэта недобра, я лічу. Лепш бы свае 7 гадзін нармальна працавалі. Вось, я пра тое ж. Важна не тое, як ты гаворыш, што ты збіраешся працаваць, важна тое, што ты зробіш у выніку. Так, сябра у Мэсіве працуе, нічога не скардзіцца. У Мэсіве? У сэнсе? Якія Мэсів? Адзінае, што на ўсе і прайц трэба хадзіць. Дзіўна. Окей. Замест карпаратываў. Мэсів Свіден? Дайце-ка. Загугляў. Massive Sweden. Я просто нічога пра іх, можа, не ведаю. Я не ўпэўнены, пра што гавораць. Massive Entertainment? Это пра гульнявую кампанію? Massive Entertainment, все, так? Ага, Massive Entertainment, добра. Вельмі розныя кампаніі бываюць. Увогуле, як і з любой працай, скажем так, як мінімум, я не магу сказаць я магу сказаць толькі пра офісную працу. Заўсёды ёсць месца, дзе заўсёды ведаеце пра гэта. Просто думайце і ведаеце пра гэта. Заўсёды ёсць месца, дзе
працаваць патрэбна менш, а плаціць больш. Заўсёды. Яно заўсёды існуе. Яно можа быць для вас складаным для таго, каб яго туды дабрацца, каб там каб стаць там працаваць, каб уладкавацца, але яно ёсць. Ведаеце, просто ведаеце. Для кожнай любой офіснай працы. Адзінае, калі менш працаваць, ну, калі вы 2 тыдні ўжо не працуеце на працы і вы не можете ўжо менш не працаваць, то вось тады ўжо хутчэй за ўсё вы знайшлі тое месца, дзе ўжо менш працаваць проста немагчыма. Ну, тут трэба рызыкаваць. Вось што самае, я не даю параду вам, бо ты сыходзіце з працы і шукайце такое месца, так? Гэта такая халера, у якой патрэбна рызыка. Ну, рызыка, якую пытанне, ці можете вы себе такое дазволіць. Таму што, напрыклад, я не вельмі сабе зараз могу такое себе дазволіць, так рызыкаваць і шукаць такое месца. Але, ну, скажем так, па жыццю у мяне неяк вельмі дзіўна атрымлівалася з працай, і я заўсёды з кожным разам я працаваў усё менш. Я ўсё яшчэ лічу, што я працую да халеры, ну, таму што магу працаваць і там да халеры, як я магу працаваць. І ўвогуле не бачыць света, вось. Але зараз у мяне з'явіўся час, напрыклад, на стрімінгах, і гэта ўвогуле цудоўна само па сабе. Вось, таму што раней такое нават немагчыма было сабе ўявіць. І вось кожным разам станавілася ўсё менш працы і плацілі ўсё больш. Ну вось. Так што ўсё можа быць наперадзе. Мабыць, эмпірычна... Ну, я скажу, што я ведаю шмат людзей, якія зарабляюць больш, працуюць менш. Чым я, напрыклад. Так што я хутчэй гэта гавару сам сабе зараз, што, блин, слухай, там заўсёды ёсць... І такое месца заўсёды ёсць. Заўсёды ёсць месца, дзе плаціць больш, а працаваць патрэбна менш. А ўвогуле я зразумела, што для мяне важна нармальны непасрэдны начальнік. Гэта таксама важная рэч, напрыклад. Ну, гэта ўжо дадаткова, таму што вы можете атрымаць лепш ну, вось гэтыя 2 параметры, яны не заўсёды так, ну, скажем так, у вас можа быць менш працы, але ж больш нерваў, напрыклад. Ось такая халера бывае. Ну, вы можете атрымаць сабе нейкія мінусы. У гэтых падводных камянёў да халеры ў гэтай рэчы. Так. Чаму мне падаецца, што кожная кампанія складваецца з 5% тых, хто працуе за 95 і 95, якія упэўніваюць кіраўніцтва, што кампанія трымаецца на іх. Гэта не тое, каб далёка ад праўды, але не ўсе кампаніі такія. Не кожная кампанія, скажем так. Я ведаю такія кампаніі. Вось, я працаваў такіх. Я ведаю іншыя кампаніі, там калегі-канкурэнты, у якіх такое ёсць, але не паўсюль. Такое не паўсюль. Так, а чым заняты AR? Я не вельмі разумею, пра што ты. Маск вунь увогуле дзень і ночу д'яблу ганяе. Ну, я не здзіўлюся. Я думаю, Маск адзін з тых людзей, які адрываўся ад рэальнасці вельмі моцна. Ну, ён, зноў жа, як я апісваў з Blizzard, гэта чалавек, які не адарваўся ад грашовай рэальнасці, ад інвестарскай рэальнасці, ад вось гэтых, ну, рэальнасці гіганцкіх грошай, ведаеце? У іх трошкі свой сусвет, там, мікрасусвет, свой сервер, карацей, на якім яны гуляюць. Вось, а яны адарваліся ад, скажем так, людзей. Яны амаль не размаўляюць з людзьмі, якія не гуляюць на тым же самым сервере. У іх скажоная рэальнасць. Чым я зараз увогуле ў рэальным жыцці? Альбо чым я заняты, чаму я па колу бегаю? Я бегаю па колу, таму што з вамі размаўляю. Вось. Мне патрэбна глядзець у чатку, а чатка ў мяне злева ўнізе, далёка ад кампа. Ну, мне трэба на манітору ўвогуле не глядзець, каб чатку прачытаць. Вось. Так, давайте заберем тут палётніка, каб мы маглі вярнуцца, калі што. Квесты мы збольшага аддалі.
Ёсць варыянт пайсці вось сюды да гоблінаў. Ось. Ёсць яшчэ тут квест. І ёсць 3 квесты аддаць. Адзін з іх у рэчыце ўвогуле. Давайте пакрыху, давайте здадзім групоўку квестаў. Я прабягу вось тут. This Physics, Physics. Я яму аддам квест. Ось. Просто пробяжимся назад по ланцужку, отдадим квесту. У нас месца ў інвентары яшчэ нормально. У нас 20 ўзровень і пакрыху набліжаемся до 21. Дайте-ка момент. Чант, конечно, зноў придурваецца. Вось да гэтага хлопца пойдзем зараз. Ось. Я прагаворваў гэта ўжо ў пачатку стрыма, але зараз яшчэ паўтару, што ёсць планы, ну, у нас гаворка была пра тое, каб зладзіць стрым па ДНД, але не само ДНД гуляць, а размоўны стрым па ДНД, так? Вось, таму што мне ёсць пэўныя рэчы, якія я жадаў бы распавесці. Вось. А відэа на гэтую тэму я не ведаю, калі я нахрен дабяруся яго рабіць у такім сэнсе. Вось, якую праблему я бачу ўвогуле, ну, ўвогуле з відэа па ДНД, это тое, што яны бяруць звычайна вельмі такі невялічкі разрэз. Так, навука, што яго браць не будзем, няхай ён тут сабе бавіцца самастойна. Вось. Гэтае відэа па ДНД ў інтэрнэце, яны звычайна, ну, для пачаткоўцаў, для навучання, скажем так, альбо тлумачэння нейкіх там нюансаў. Сама гульня так-то не складаная. ДНД хоць і мае там да халеры старонак правілаў, насамрэч гэтых правілаў менш, чым падаецца. Ось, іх менш. Ну, там не ва ўсіх правілах трэба разбірацца. Ось, а па-другое, там з-за таго, што гэта гульня такая унікальная, скажем так, у сваім сэнсе, з-за таго, што вам прыходзіцца быць вельмі адаптыўным да стала, за якім гуляеце, да гісторыю, якую вы гуляеце, да тэмы таго, што адбываецца. Вось. Альбо, ну, проста быць сабою. Вось. То за гэтага вельмі шмат розных рэкамендацый ёсць. І няма правільнага, няма меты, скажем так, гэткай, якую трэба выконваць інакш ты бескарысны, скажем так, вось як WoW, напрыклад. Так? Гэта хутчэй пра адносіны, як рыхтаваць гульні, як размаўляць з людзьмі, вось гэта ўсё. То бок гэта, ну, такая вельмі сацыяльная рэч. Вось. І за гэтага моманту атрымліваецца тое, што можна знайсці ў інтэрнэце, і тое, што набірае больш за ўсё праглядаў, і тое, што вы хутчэй за ўсё зустрэнеце, гэта будзе вельмі такія вырваныя з кантэксту тэмы, якія яшчэ могуць нават вам больш нашкодзіць або ўяўленне таго, як, ну, як увогуле гуляць. У вас можа скласться неправільнае ўражанне. Вось. Нягледзячы на тое, што яны гавораць правільныя рэчы, але толькі з досведам вы разумееце, што з гэтага вам рэальна хоць карысна. Пачакайце-ка. Бачыце вавёрку? Мой аддон, які гаворыць аб забойствах, гаворыць, што гэтая вавёрка першага ўзроўня, ну, не гэтая канкрэтна, а ўвогуле гэты тып ворагаў, вавёркі, з'яўляюцца нумарам 1483 найсмяротнейшых у азероце, ну, у сусвеце. І ведаеце што? Сярэдні ўзровень людзей, якіх яны забіваюць, 36. 36 ўзровень. Сярэдні ўзровень тых, каго яны забіваюць. Яны кагосьці забілі. Вавёркі кагосьці забілі і як мінімум 36 ўзроўня. Ці можа шаман ператварыцца ў дзіка? На жаль, не. У нас ёсць, у нашага шамана ёсць толькі адная форма, гэта форма воўка правіднага.
Нам трэба баяцца вавёрак. Или што? Я не ведаю, як заставіць вавёрку цябе забіць увогуле. Нават на першым узроўні. Ну, калі ты сам першага ўзроўня. Бо яны паміраюць з аднаго ўдару. Калі ты ў яе трапіш. Ты можаш не трапіць, але калі ты трапіш, ты заб'еш яе. Прамацавацца на хардзе да 36 ўзроўня і забіцца абавёрку. Пытанне. Чалавек хутчэй за ўсё зрабіў гэта, і гэта хутчэй за ўсё наўмысна. Я не магу ніяк патлумачыць. Таму што не забіць вавёрку, табе патрэбна загрыць вавёрку на сябе, каб яна пачала цябе атакаваць. Потым патрэбна дачакацца моманта, калі яна цябе заб'е. Табе можа не пашчасціць і падчас бойкі вавёрка чамусьці за цябе загрыцца і нападзе. Але пытанне. Як заставіць вавёрку напасть на сябе? Давайте паспрабуем. Вавёрка. Я паспрабую яе... у мяне няма магчымасці напужаць яе. Майго персонажа хутчэй за ўсё не атрымаецца ўвогуле. Я магу запаволіць яе? Вось, я яе запаволіў. І яна павінна быць... Яна не ў агрэсіўным стане, яна пачала збягаць ад мяне. І нават таунт на яе не працуе. Ну, то таунт гэта спецыяльна заставіць, каб яна напала на аб'ект. Вось на мой татам яна не напала, хаця павінна была бы. Я не ведаю, як яны гэта зрабілі. Так, добра, тут косик зрабілі. Так, тут выдаецца яшчэ адзін квест. Джинзилс магія. Ну добра, но там 26 мы не пойдем. Ось гэтыя, глядзіце, гэтыя трэба прапанаваць. Я прапаную зараз дапамогу. Чел просто, я не ведаю, ну, я написал яму, ці патрэбна яму дапамога. Бо есть верагоднасць, што ён памрэ. Думаю, не. Давайте паназіраем. Ён зараз робіць квест, які я рабіў. Я рабіў яго на 19 узроўні. Там даволі небяспечна. Давайте для яго яшчэ спецыяльна вось гэтага заб'ем. Бачыце гэтыя трупы? Ну тут трупы яшчэ і па сюжэту, так што складана зразумець. Тут лёгка вельмі падохнуць на гэтым квесце, на абароне. Шмат вавёрак. У мяне наадварот, я ў Беларусі. Ну я, давно быў у Беларусі адносна. Ужо некалькі гадоў. Вось. І колькі ж на значна больш жывёлін у Польшчы. Я не ведаю. Гэта просто складана параўнаць. Я, у Варшаве. Не тое, каб на самым ускрайку, але у мяне і вожыкі тут бегаюць, і вавёркі бегаюць, і салаўі пяюць пад вакном. Ну, камон. У мяне ў Мінску такога нават і блізка не было. Давайте пасачым. Я просто паназіраю, ці дасць ён рады. Падаецца, што нормально. Падаецца, што пацягне. Давайте ўсё роўна дапаможам. Не, тут яму ўсё добра, яму тут чарадзей дапамог. Ён бы не памёр хутчэй за ўсё, але чалавек быў пад пагрозай. Вук чухае за вухам. Так, тут есть даволі прыкалдэсная анімацыя. Да, халеры анімацыя, насамрэч, вельмі мелкіх, якія на 2004 год просто разрывае ўражанне. Ось. Што цікава, шмат гэтых анімацый, напрыклад, гэты жа воўк, ён усё яшчэ ёсць у актуальным WoW, у шаманаў, як форма. І ён усё яшчэ так жа сама чухае за вухам. Гульня змянілася, гэта дзве розныя гульні, сучасна і былы WoW. Але некаторыя рэчы, якія былі зроблены яшчэ да 2004 года, яны ўсё яшчэ засталіся тымі ж самымі. Гульню вельмі выратавала абіранне вось гэтага стыля. Ну, такога зусім нерэалістычнага, анімацыйнага у пэўным сэнсе.
І ён не састарэе, ён не можа састарэць, таму што нягледзячы на то, што не, ён як бы стараваты ўжо выглядае вельмі моцна. Ён на момант свайго выхаду далёка не самая прадвінутая графіка была, але іншыя гульні састарэлі значна горш 2004. Значит, ты ў Польшчы можаш прапампоўвацца на вожыках, пакуль ты нізкага ўзроўня. Ну, глядзіце, як і ў хардкоры, у Польшчы, толькі ў Польшчы, ты гуляеш на хардкор-сервере, ты калі адзін раз паміраеш, то табе ўсё, ну, канец твайму персонажу. Таму трэба быць вельмі асцярожным у Польшчы. Вось, ну і як вы разумееце, смерць ад вавёркі гэта таксама магчыма, так што я бы быў вельмі асцярожны, калі ты нізкага ўзроўня. Респаун на Беларусі, так. Такія гульні лепш стареюць, бо ўсе такія 3D зараз выглядаюць сумна, а вось маляваныя ўвогуле універсальныя. Так? Так. Калі вожык на тебе статус шаленства не накладзе, ты ў бяспецы. Так. У любым выпадку, ну, калі ты у гэтым самым, у небяспецы, ты, карацей, кідаеш просто гэтай самай на падлогу мяса і убегаеш. Ну, неважно якое. Это лайфхак, рекомендую. Так, блин, все, не то накладываем. Кинул мясо вожика и утек, так? Так, у нас что по квестах? Можна пайсці на поўдзень, там квесты для 20-го ўзроўня, але трошки небяспечна. Я бы прытрымаўся пакуль з гэтым. У нас ёсць набор старых квестаў яшчэ вось у гэтае месца, і там на 18 ўзроўні, я думаю, яны ідэальныя будуць. Яшчэ ёсць адзін квест аддаць. А што мне дадуць за яго? Пярсцёнак, які дух зніжае. Дух дае хуткасць рэгенерацыі маны і здароўя. Таксама вельмі карысна. Але ў той жа момант я не вельмі карыстаюся манай так актыўна, каб яно было для мяне праблемай. Так што я думаю, можа зазірнуць хуценька ў гэта самае. У Андерсіці, але хуценька не атрымаецца, ён жа, блин, халера ведае дзе. Пум-пум. Давайте праляцім зараз да Рэчета, зробім вось тут квест. У нас ёсць квест на новы тотэм. Рабіць я яго не вельмі жадаю, бо я памятаю, ну, раз мы па дарозе тут, то зазірнем, але гэта квест, які адправіць нас у падарожжа нахрен па ўсяму азероту. Так што я не вельмі жадаю яго рабіць. Вось, наконт, вяртаючыся да тэмы стрыма па ДНД. Акрамя таго, што гэта трошкі незвычайная такая тэма атрымаецца. І відэа будзе, ну, з-за таго, што гэта будзе стрым, гэта будзе размаўляльны стрым, а не відэа падрыхтаванае, у якім усё добра, скажем так, выдзелена важныя нейкія моманты, усё падбіта, пакінута толькі самае неабходнае, то яго ўсё... І галоўна не згубіць тэму размовы да канца, а гэта мне нелёгка можа адбыцца.
Вось, таму вельмі важна зрабіць сабе поўны спіс таго, што я жадаю прагаварыць, скажем так, ну, тэмы галоўныя закрануць, якія я жадаю. І у гэтым ёсць яшчэ якія Smart Drinks? Это куды? Это дзе? Давайте возьмем гэты квест, я не вельмі упэўнены, што за ён. Я не памятаю, каб я яго рабіў увогуле. Усё, зразумеў. Не, адмяняем. Я ведаю, чаму я яго не рабіў. Гэта ў данжик квест. Наконт, як лёгка мяне пераключыць, так? Дайце момент. Арахнафобія... Не... Пен. Smart Drinks 8. Кидываем гэты квест. Так ось, гэта патрэбна падрыхтаваць для такога стрыма сабе план, і план насамрэч не самае складанае ў гэтым. У мяне ёсць сістэма ў галаве, скажем так, таму што я ўжо тлумачыў некаторым людзям за ДНД, і, в прынцыпе, гэтая размова ўжо была, але, ну, толькі ў паменшаным варыянце, значна паменшаным варыянце. Плюс, з-за таго, што гэта была жывая размова, то, зразумела, не ўсе там я нават блізка закрануў, таму не ведаю, добра ли яны працуюць, удала ли я магу іх патлумачыць. Таму яны няма такой штукі, што я праверыў гэта ўдала. Вось, поўнасцю. І у гэтага ёсць яшчэ другі слой таго, што з таго, што гэта зноў жа стрым, і гэта стрым хутчэй за ўсё будзе размоўны на 2-3 гадзіны, можа, у якой я буду не гуляць у гульню і чыліць сабе, то бок, ну, той жа WoW можна сабе сядзіць, сядзіш сабе, калупаеш, і ўсё ў парадку, ў прынцыпе. А вось падзеі самі пакрыху прыходзяць, і вы можете нешта абмяркоўваць. Але тут патрэбна будзе распавесці на 2-3 гадзіны, літаральна лекцыя такая, в некаторым сэнсе, з нейкімі секцыямі на пытанне. Трэба будзе распавесці. Пры гэтым не згубіць людзей, таму што гэта самае складанае ўвогуле, гэта таксама частка ДНД, гэта не згубіць увагу людзей. Гэта лёгка. Ну, увагу утрымліваць гэта складана. Гэта тое, што патрабуе часу і трэніроўкі. Вось, я не думаю, што я у такіх лекцыённых стрымах магу доўга утрымліваць увагу гледачоў. Я не думаю, што я на гэта вельмі здольны. Таму што нават у ДНД ёсць момант, ўсё ж такі ад мяне толькі 30-40% залежыць, а не ўсё. Ось. Ну, залежыць ад групы, вядома, але ўсё ж такі гэта не тое, каб проста бясконца можна было бы распавесці, каб людзі слухалі цябе, таму што гэта каб слухаць чалавека 2-3 гадзіны, калі табе хочацца нешта падчапіць там з інфармацыяй. Таму у мяне план такі. Не для таго, каб утрымліваць увагу, а з-за таго, што я яшчэ буду скакаць па тэмах, мне патрэбна падрыхтаваць оверлей, ну не оверлей, а, скажем так, увогуле стрым, сцэны для таго, каб можна было взаемадзейнічаць, каб можна было сачыць за думкай маёй, толькі глянуўшы на экран. Вось гэта я спрабую атрымаць. Вось. І зараз узнікае пытанне, ці паспеецца відосы з коцікамі на бэкграунд. Гэта можа вырашыць. Тут штука такая, што на экране павінна быць тое, што будзе ўтрымліваць, ну, скажем так, не ўтрымліваць увагу, а я не жадаю, каб мяне слухалі ўсе 2-3 гадзіны. Я жадаю, каб чалавек прыйшоў і любы момант мог зразумець, пра што прыкладна тэма ідзе. Якая тэма, ці патрэбна яна яму зараз, і можа быць тое, што яго можа зацікавіць потым. І як гэта арганізаваць, я пакуль не ведаю, ёсць думкі, ёсць пара планаў, ось, але гэта патрабуе часу, і шчыра, ну, план быў на наступныя выходныя, і я думаў, што я гэтыя выходныя усе буду рыхтавацца да наступных выходных. Але я зараз разумею, што і сіл няма, і рыхтаваць даволі да халеры. Больш, чым я думаў спачатку. Я спадзяюся, што ты лекцыю не на наступным тыдні зладзіш, бо я не вельмі упэўнена, як у мяне будзе атрымоўвацца глядзець. Я думаў, што наступная субота гэта будзе, але зараз сумнеў. Вельмі вялікі сумнеў, я думаю, што гэта, ну, я перанясу. Я думаю, лепей я падрыхтуюся, каб, ну, было падрыхтавана. Ну, хоць і як падрыхтавана. Каб не было такога, што я рэальна не змагу гэта зрабіць. Што цікава, я буду да таго, каб да гэтага стрыма буду рыхтавацца літаральна як да сесіі ДНД. У мяне ёсць сістэма падрыхтоўкі, якую яна не мая, не я прыдумаў, але сістэма, я не ведаю, як у яе назвы няма нават дакладна. Але гэта сістэма, у якой ты не падрыхтоўваеш сцэнар. Ты падрыхтоўваеш кавалкі, якія могуць адбыцца.
і ты з іх ствараеш уже гісторыю. Гэта моя сістэма таго, што я карыстаю для сваіх сесій гульнявых. То бок я сам не ведаю рэзультатаў сесіі, мне невядома да таго момента, пакуль мы яго не сыграем гульню. Вось. Я магу прадбачыць, і чаканні ў мяне пэўна ёсць, але я падрыхтаваны для любой сітуацыі. Мне не патрэбна не праблема, калі гульцы робяць тое, што я не чакаў. Гэта не такая вялікая праблема, і можна працягваць у любы момант. Ось. Пытанне толькі, сесія можа спыніцца толькі тады, калі ў мяне скончылася ўвесь падрыхтаваны матэрыял, у мяне проста няма ўжо куды рухаць гісторыю, не спрабуючы імправізаваць. Імправізаваць прыходзіцца і шмат, але калі ўжо гэта выходзіць за мяжы разумнага, калі ўжо імправізацыя выключна абсурдная становіцца. Ёсць такі момант, калі ўжо героі, скажем так, заскочылі на месяц, скажем так, альбо ў іншы сусвет у сярэдзіне сесіі, вось там вы ні халера нармальна не падрыхтуецеся. Вы можете нешта паспрабаваць, але лепей на гэтым моманце сесію ўжо спыніць, калі сітуацыя ўжо настолькі з-пад кантролю выйшла. Так, тотэм. Покліч вады. У паўднёвых сцепях знайсці. Добра, а дзе яна? Ага, вось там. На 22-м узроўні туды рэкамендуецца. Па дарозе, калі там апынемся, то прабягаць будзем міма, забяжым да яе яшчэ ў госці. Мы не будзем рабіць гэты квест, толькі яго, мэтанакіравана, таму што нахрен яго. Ось. Што цікава, у мяне ж была ідэя зрабіць пару стрымоў на падрыхтоўку ДНД, просто як рыхтую. Сесію літаральна просто там спойлеры для гульцоў маіх будуць, але просто паказаць падрыхтоўку, як яна працуе ў мяне. Вось. Але з гэтым ёсць праблема, гэта таксама патрэбна рыхтавацца. Кожны раз, калі я думаў запусціць літаральна вось такі: сёння добры настрой, сёння ўдала, вось зараз сёння буду рыхтаваць гульню. Вось, я задумваюся над тым, што мне няма сцэн, у мяне не падрыхтаваны, скажем так, я не ведаю, ці добра яно паказваецца, каб паказвалася тое, што патрэбна, каб не паказвалася тое, што не патрэбна. Вось такое візуальны стыль стрыма, скажем так. Нават калі ён зусім мінімалістычны просты, у мяне такога пакуль няма, і я так і яго не падрыхтаваў. І кожны раз, калі я спрабую, з-за таго, што стрыма такога не было. Нават калі ёсць настрой, я такі, гэта я хутчэй за ўсё буду рыхтавацца, 2-3 гадзіны буду. І потым сам стрым я буду, вядома, значна павольней, з-за таго, што буду ўсё тлумачыць. Я буду значна павольней яго весці. І ў выніку атрымаецца такая халера, у якой я буду вельмі доўга весці стрым, і падрыхтуюся, можа быць, так сабе па якасці, на самой сесію. Вось. Мне падаецца, патрэбна хоць і адзін тэставы такі зрабіць, як падрыхтаваць сесію, якая нікуды не пойдзе, скажем так, спецыяльна, каб я ўпэўнюся, што для мяне гэта працуе, гэты фармат, я магу гэта рабіць. Так, паляцім на скрыжаванне і накіруемся на поўнач, там будзем рабіць квесты мелкія. Я думаю, увогуле можа пайсці да гарпій. Там напісана, што лідарка у іх на 20 ўзровень гэта квест, серія на Bloodfeather. Але ёсць такая думка, што мне падаецца, я на больш нізкіх узроўнях я забіваў. Я думаю, можа я дам рады нават не гледзячы на ўсё. Пёркі надараць? Так. Гэта апошняя гарпія, і гэта апошняя навошта туды прыходзіць. Але ў той жа момант я не ўпэўнены, што гэта бяспечна. Гарпі самі па сабе там 10, 17, 18 ўзроўня, што на 2 ўзроўня ніжэй за мяне, гэта невялікая праблема. Яна, па-мойму, 20-га сама, гэтая сірена, Bloodfeather, яна 10-20 ўзроўня. Што таксама мне нармальна, мне не праблема. Але ж, калі нешта выйдзе з-пад кантролю, я магу там памер. Вавёркі нацкаваць. Во, ідэальная была бы ідэя. Баявую армію вавёрак. Нешта нават жаданне з'явілася у класіке пагуляць за паляўнічага. Паляўнічы прыкалдэсны. У асабісці ў класіке. Гэта бяспечна. Калі гэта небяспечна, мы атрымаем цудоўны кантэнт для нарэзкі.
Ну, нічога жудаснага не адбудзецца, калі я памру. Усё ў парадку. Я памру, і мы просто ствараем новага персонажа і пагналі па новай. Пытання якога? Я яшчэ не думаю. Я думаю, пагуляць за персонаж, за якім я лепей за ўсё знаёмы, і у мяне чараўнік. Найбольш я ведаю гэтага сама чараўніка апошнім часам. Раней я лепш ведаў паляўнічага. У меня першы персонаж паляўнічы быў. Я за яго нагуляў да халеры. Але зараз ужо падзабыўся. Таму зараз гэты самы чараўнік. Нічога жудаснага не адбудзецца, калі я памру, так? Нічога жудаснага. Мы просто пачынаем па новай і ўсё. Куры набярэм яшчэ? Па дарозе. О, адзін я прадзяўбаўся, трэба было прадаць рэчы. У мяне тут набралося ўжо зноў. Можа варта переключыцца на маю... У мяне ёсць банкавы персонаж. Там пані з грошам называецца. На гэты банкавы персонаж я літаральна персонажа выкарыстоўваю як банк. Яна атрымлівае розныя О, блин. Зараз нагадалі. Так, давайте-ка за яе залогінімся, там трэба пошту за яе забраць, а то я пошту дасылаю ёй, але не забіраю, яна можа знікнуць. Я не памятаю, колькі трымаецца пошта ў класіке. У сучасным мове яна 30 дзён трымаецца, так што нічога дрэннага не адбудзецца. Але вось за класікі я так не адкажу, можа там тыдзень трымаецца ўсяго. Давайте за пані з грошам зайдем. Это персонаж, які банкаўскі. Яна нізкага ўзроўня адносна. І адзінае, што яна робіць, гэта займаецца банкаўскімі справамі, атрымлівае грошы і гэтак далей. Вось. Плюс яшчэ яна у мяне партная, то бок яна робіць, ладзіць яшчэ рэчы. Так. Ну, ў прынцыпе, у яе тканіна тут да халеры. Яна дакладна можа сабе падмацаваць партную справу. І таксама неблага было бы гэта палепшыць. Яна горад не пакідае. То бок яна літаральна сядзіць у сталіцы і нікуды не выходзіць нахрен. Таму што я не знаю, каб яна памёрла. Мне вельмі хочацца, каб яна засталася жывою, бо у яе больш грошай, чым зараз у асноўнага персонажа, напрыклад. Ну, яе, в прынцыпе, няма чаго прадаць нават. Так. Індывідуальны ёсць жа... Блин, не слова вылетело, но яго ёсць больш падаходзячае. Ну ладно. Так, яна індывідуальны прадпрыемец. Пані з грошам. Так, наша пані з грошам. За яе, давайте трошки, блин, я забег туды, куды звычайна загалоўнага забегаю. Давайте яе трошки падмацуем. Это будзе трошки крафта, невялічкая сесія, бо трэба разабрацца з гэтым. Ці можа яна новыя рэцэпты нейкія ўзяць? Бо я жадаю, каб яна пачала рабіць наступны выгляд гэтых мяшкоў. Яны мне ўжо пакрыху становяцца больш актуальнымі і... Чаму так шмат? Цікава. Мне падавалася, мой галоўны персонаж больш шэрсці гэта футра дасылае. Няўжо я нейкае футра... не, вось, усё бачу. Нормально. Плюс-мінус яшчэ ёсць. Давайте палепшым яе трошки досвід у гэтым. Яна сама ўжо насіць такія рэчы не можа. Не для сябе робіць. Што яна можа? Што яна можа? Гэта прадаецца як? На аукцыёне? Так сабе прадаецца. Няхай перарабляем тканіну.
Тут набралося, я ўжо за пэўны час набраўся да халеры гэтых. Карацей, якая штука. Розныя прафесіі даюць розныя бонусы. Ну, скажем так, розныя рэчы яны могуць рабіць, а для хардкора любая мелкая нават рэч, яна можа быць карыснай. Усё, што магчыма. Вось, ёсць такія прафесіі, як алхімія і гэты самы траўнік, напрыклад. Ты можаш збіраць травы і перарабляць іх у розныя алхімічныя... Ну, гэта адна прафесія траўнік, ты можаш перадаваць гэтыя травы кудысьці каму-небудзь яшчэ, каму яны патрэбныя. З іх пэўныя прафесіі могуць рабіць штосьці. Больш за ўсё ад гэтага атрымлівае канкрэтна алхімія. Алхімія робіць розныя зеллі, яны выкарыстоўваюць не толькі травы, але яшчэ іншыя. Але вось, ну, можна сабе зелляў нарабіць. Зелляў і лячэння, зелляў маны можна сябе выратаваць вельмі моцна гэтымі прафесіямі. У мяне зараз дзве прафесіі, ну, два персонажа. Адзін з іх з'яўляецца, як ён? Я ўсё ніяк, я добра так і не запомніў гэтае слово. Гарбарнік, вось. Мой галоўны персонаж гарбарнік, ён здымае скуры, а гэта адна прафесія для здымання скур, а другая прафесія рабіць з гэтага браню. Ён гарбарнік, таму што персонаж шаман да 40-го ўзроўня і выкарыстоўвае скураную браню. Дадаткова яшчэ налепачкі робіць для таго, каб падвышаць браню. Ну, гэта, у прынцыпе, абарона такім чынам вырастае майго персонажа. Больш верагоднасці, што ён выжыве. А вось гэты персонаж, канкрэтна гэты персонаж, яна займаецца тым, што яна банкаўскі персонаж, яна неважна, ну, які б там персонажы не былі, яна павінна быць трошкі так карыснай для любога персонажа. І што яна робіць у асноўным? Гэта атрымлівае ад усіх персонажаў іншых ткань. І, яна не гарбар, яна тканью займаецца. Ось, канкрэтна тканью. Яна як это... Блин, мне клос і ўсё ў галаве гэта слово. Назваў бы шуфлятка? Не, яна пані з грошамі. Не гарбарнік, ты гарбар, выбачаюся. Так, галоўны персонаж гарбар. Вось. Пані з грошам жа займаецца тым, што робіць сумкі. Яна робіць мяшкі, у якіх можна пераносіць рэчы. Ну, пакуль што я умею рабіць толькі самую нізкую якасць, але нават яна ўжо добра, таму што яны няблага так каштуюць для пачатковага персонажа. Як толькі ты стварыў персонажа, месца заўсёды не хапае. Калі памёр, вельмі зручна адразу атрымаць вось гэтыя мяшкі, яны вельмі карысна, яны шмат дапамагаюць. Вось. Зараз было бы файна дабрацца да наступнага ўзроўня гэтых мяшкоў за яе і перадаць галоўнаму персонажу. Гэта было бы ідэальна ўвогуле, але не выглядае, што мне гэта атрымаецца. Вось. Паспрабуем зараз, але я на гэта не вельмі спадзяюся. Там ужо частку мы перапрацавалі, з тканіны трэба рабіць ніткі. Вось. І зараз гэтыя ніткі мы падрыхтоўваем. Займае шмат часу. Бо я іх набраўся, блін. Гэта ўжо, можа, за пару тыдняў набралося гэтай тканіны. Бо тканіна падае з любых ворагаў, якія могуць насіць, ну, скажем так, гуманоіды. Тых, хто носіць адзенне нейкае. Вось з іх тканіна падае, і з пэўным часам не патрэбна ніякай спецыяльнай прафесіі, яна проста збіраецца, гэтая тканіна, і няма куды падзець, амаль. Толькі дзве прафесіі выкарыстоўваюць тканіну гэтую. Гэта вось, ну, швея моя, і яшчэ першая дапамога, можна бінты сабе рабіць. Пані Торбінс, яна самая. Пані Бэггінс, пані Торбінс, пані... неважно. Так, я доўга буду чакаць, у мяне цярпення не хопіць. Давайте зробім яшчэ пару мяшкоў за яе. Бо яны могуць спатрэбіцца да наступнага персонажа, калі гэты памрэ. Можна... Ну, блін, яны шмат месца займаюць. Не, да, не трэба тады. Давайте возьмем нешта яшчэ. О, вось тут са скуры няблага робіцца абутак. Якраз са скуры, якую даслаў нам галоўны герой. Так, адчыню. Што, колькі мне патрэбна? Па адной тканіне на адні абуты. Я 6 таких зраблю. Оу, яны дрэнна прадаюцца яшчэ. Можа, не варта было іх рабіць.
Яшчэ мае сэнс рабіць тое, што можна няблага прадаць, але гэты абутак нікому нахрен не патрэбны. Як вызначылася. Ён без нейкіх заклёнаў на... ну, ў прынцыпе, гэта на 8 ўзровень. Ну, зразумела. Нічога дзіўнага, што нікому не патрэбна. Ага. У нас невялічкая праблема. Гэты персанаж, каб працягнуць свой досвед, паляпшаць у майстэрстве, ёй патрэбны 10 ўзровень. Пум-пум-пум. І мяшок новы літаральна блізка. Ён вельмі блізка. Што ён патрабуе? Блін, я рэцэпт не магу вывучыць. Ой, блін. Гульня жадае вельмі, каб я выйшаў з горада і ўсё ж такі за яе падняў 1,5 ўзроўня. Гэта значна больш нізкі ўзровень, таму гэта нармальна. Ну, у сэнсе, што гэта будзе нядоўга. Але я задаюся пытаннем, ці жадаю я гэта рабіць зараз. Бо мяшкі я жадаю. Я торбу новую жадаю. Давайте выйдзем, давайте зробім за яе пару квестаў. Я там да халеры яшчэ ў самай першай лакацыі. А я магу зараз зрабіць нешта, што ёй будзе яшчэ паляпшэнне. Гэта на 11 ўзровень, гэта на 10 ўзровень, гэта на 9 ўзровень. Пум-пум-пум-пум-пум. Давайте адразу зробім ёй рэчы на 9 ўзровень, яна сама сабе можа нарабіць. Зараз возьму сабе інгрэдыентаў усіх неабходных, адразу іх зраблю, з сабой унесу. Ось гэты 3 прадметы. Так. Хтосьці з вас мае ніткі. Вось вы. Раз. 2 прадмет. І вось на цябе... Ну, добра, яго рабіць не будзем. Усё. Зараз за яе палепшымся трошки. Тут зусім нядоўга, я думаю. Я спадзяюся. Ось, бо просто жадаю сабе лепей гэтыя... Майму таму персонажу яны зараз і не спатрэбяцца. Таму што ён у сярэдзіне дарогі. Ладно, давайте пойдем. Яна з'яўляецца святаром, гэта трошки іншы персонаж. І як вы бачыце, вось так выглядае панелька ваша за персонажа, які нізкага ўзроўня. У мяне ёсць фігня магчымасцяў. Рэальна фігня. У мяне атака, просто бліжняя атака. Адна атака магічная. Адзін праклён, які накладваецца на ворага. Адзін шчыт, які я магу накласці на сябе альбо на саюзніка, і адно лячэнне. Усё, больш нічога няма. Гэта ўсё, што ёсць. Так. Блін, я яшчэ одну памылку зрабіў. Давайте вернемся. Не вельмі падрыхтаваны. Мы збегаем зараз назад, адзначым сабе каменьчык, паставім, каб дом быў у агрэмары, каб мы потым не беглі яшчэ невядома колькі назад. Як толькі падымем 10, можам проста вяртацца ў агрэмары і ўсё забіць на ўсё. Алло, не пераблытаць. І не націснуць увесь на таго хлопчыка, гамона. Таму што, калі мы на яго раптоўна націснем, ён нас можа забіць.
Мы же не ждаем памерці за персонажа, у якого грошы асноўныя. Правильно? Каб вы разумелі, зараз стаўкі значна вышэй, чым былі дагэтуль. Ось. Той персонаж, калі той памрэ, мне будзе яго не шкада. Ну, так, гэта шмат часу, але прыкладэс у працэсе, а не у выніку. Але гэты персонаж, ён спецыяльна зроблены, як ведаеце, у рагаліках ёсць такая сістэма, калі вы нават памёрлі і ўсё пачынаецца па новай, вам трошкі вы штосьці ўсё ж такі накапілі за гэтую спробу, і у вас ёсць паляпшэнне, скажем так, на наступны забег. Вось гэты персонаж адказвае вось літаральна за гэты вось невялічкі момант. Кожны раз, калі нават калі персонаж памрэ і нічога такога не дабярэцца да 60-го ўзроўня, гэта не праблема. Трошкі сваіх рэсурсаў ён пакідае вось гэтаму персонажу, які будзе мацней, які зможа даць грошай новаму, напрыклад. І не толькі пытанне ў грошах, а яшчэ ў прадметах і яшчэ чым-небудзь. Так што это літаральна варта як бы пакінуць. Вось. Тым больш, што калі персонаж ужо далёка забярэцца, тут на гэтым можна накапіць даволі шмат грошай. Калі будзе не хапаць, я магу звярнуцца да яе, і яна мне там перачысліць, бо 2,5 залатых, гэта да галеры. Ну, амаль 2,5. Для персонажа ўвогуле 8-го ўзроўня гэта проста касмічна. Я ўжо сумую па магчымасці шамана бегаць у ваўке. Это даўгавата нам усю гэту даліну прабегчы. Там есть ее квесты на 7-8 уровень, вось мы их поробим. Адзінае, што я забыўся. Я ж магу, у адрозненне ад шамана, я магу накладваць бафы за гэтага. Бачыце, людзі бягуць. Я ім усім раздаю бафаў. У іх будзе больш запас здароўя і менш верагодна, што яны памруць. З зручных момантаў, з-за таго, што гэта персонаж, які большую частку свайго часу яна праводзіць у гэтым самым у сталіцы, гэта значыць, што яе ачмурэць, якая вялікая колькасць вось гэтага досведу на адпачынак. То бок, зараз мацавацца яна будзе значна хутчэй, чым іншыя персонажы. Адное абмежаванне, што гэты досвед, які падвоены, даецца за адпачынак, ён распаўсюджваецца толькі на забіццё ворагаў, так што мне варта літаральна, што бачу, то і б'ю. Ну, гэта аптымальны варыянт. Мне пытаецца, гэтыя двое ідуць туды, куды я сабраўся. Альбо не. Кудысьці ў бок. Ну і добра. Ворагі трошки нізкаваты ўзроўнем.
гляджу на гэтую хуткасць і такі, мне займе пэўны час. Я думаю, узяць усё ж таки вярнуць яе назад у агрэмар і забіць пакуль на лепшы момант. Яшчэ і ворагі трошкі нізкаватага ўзроўню тут. Таму вось гэты падвойны досвед, ён добра, але не на такіх ворагаў. Давайте один квест зробім тады за яе. Я думаю, не буду, не жадаю. Я зразумеў, што зрабіў памылку. Лепей вернуцца на шамана. Але тут есть просто квест. Собирать тут один контейнер. Ён жа з часу спаўніцца, іх тут 3 патрэбна сабраць. Яны з'яўляюцца ў розных месцах. Але можна забіць і застацца просто ў адным месцы і чакаць, пакуль яно з'явіцца. І займацца з гэтымі крабамі рознымі, пакуль чакаеш. Вось ён. Мае каты пакраху пачынаюць паказваць мне, што няблага было бы іх пакарміць. Пакрыху. Але яны сёння даволі позна паелі і так. Таму нават не ведаю. Чаму атака не ідзе? Нешта павучэнне інтэрнэта можа трошки адвалілася. Уже нормально выглядаем. Уже так заплыў, што дабраўся да іншага сундука. Вітаю. Не, пачакай. Гімонкі, ты ж быў, так? Не падалося. Так, быў. Просто звычайна, ну, ёсць даволі шмат хто выкарыстоўвае дыназаўрыкаў як павітацца. Ось, я там зрэагаваў так. Так, можна забраць адсюль тады яшчэ адзін узяты куфар невялічкі з інструментамі. Там рэальна скрыначка, вось яна даволі часта з'яўляецца тут. Ну так, гледзячы на гэту хуткасць, я не жадаю зараз займацца гэтым. Не жадаю мацаваць яе до 10-го ўзроўня, таму зараз вернемся назад. Аддам гэты квест. Ён тут недалёка. По дарозе, вядома, пазабіваем яшчэ каго можам. На гоблінс адпраўляецца 2. І правільная колькасць там літр І. Бо мне падаецца, яна там трошки плавае, не? Я спадзяюся, яна складзеся ў правільных гоблінцаў.
Другие гоблинсы 2 і. Добре. Блин, раз уж пошло такое, давайте это дико еще переможем. Насамрэч, ну, яна ўсё яшчэ мацуецца даволі хутка, потому что мы пачалі з 1/3 дзесьці, і мы ўжо 1/3 ўзроўня атрымалі, але гэта ўсё роўна недастаткова хутка. Я буду яшчэ клупацца тады. Але 10 ўзровень не патрэбна, я можа па-за стрымом яе памацую. Бо гэта мне не вельмі цікава рабіць зараз. Таму што і перасоўвацца на павольна, і квесты я ўжо рабіў гэта халера ведае колькі разоў. Трошки это. Больш за ўсё мне не падабаецца першая лакацыя ўжо, таму што у Арды ёсць трошки праблема з першай лакацыяй, я ўжо гаварыў. У Арды у адной лакацыі пачынае две расы. Такое ж самае ёсць у Альянса, але расы не такія папулярныя. У адной лакацыі ў Арды пачынаюць і тролі, і оркі. Яны пачынаюць з аднаго месца, з гэтага дуратара. Ось. І... О, хтосьці памёр. Ось, яны пачынаюць, абедзве расы пачынаюць з дуратара і ідуць у степі, у якіх мы былі, ўсё яшчэ бегаем за вось гэтага шамана, так? Ну, то ўжо амаль скончылі, там нам яшчэ прыйдзецца праз пару ўзроўняў у паўднёвую частку тых жа степей бегчы. Ось, што кабзда. У адной лакацыі, якая і дуратар ад степей адрозніваецца амаль аніяк візуальна. Это амаль две аднолькавыя лакацыі па выгляду. То само по сабе кабзда, і ты выконваеш у адным візуальным стылі літаральна шмат. Ты да халеры робіш адно і тое же. Вось. У Альянс такой праблемы не тое, каб ёсць, бо у іх ёсць две расы, якія пачынаюць мы, ну да, давайте яшчэ одну. І Таўрэны, атрымліваецца тры расы. Таўрэны робяць на сваёй тэрыторыі, якая плюс-мінус яшчэ зялёненькая такая, але ў яе ёсць нешта ад мясцовай, толькі з травою, так? Вось. І атрымліваецца візуальны стыль, захоўваецца прыкладна такі, а потым яны ў степі ўходзяць. У степі таксама Таўрэны ўходзяць. Атрымліваецца, у нас ёсць тры расы з 5, можа быць, так? Якія робяць літаральна адно і тое ж у аднолькавых. Почекайте-ка, три расы. У нас, ну, так, три расы. Четвертый андеды. А хто у нас застаецца яшчэ? Колькі раз усяго ў класікі? Блин, я зараз задумаўся і такі, каб я не наблытаў. Ось, ну, 4 атрымліваецца, так? Ось, 3 з 4 тады атрымліваецца робяць усё ў адных тых ж лакацыях. І тое часу ідуць на тэрыторыю андедаў, дзе таксама дзве першыя лакацыі вельмі падобныя адна на адну. Вы літаральна ў адных месцах усё робіце. У Альянс такой праблемы няма. Дворфы і гномы пачынаюць у гарах, у заснежаных, і спускаюцца з іх і робяць у далінах. То бок першая лакацыя горы, другая лакацыя даліна, трэця лакацыя яшчэ які-небудзь цёмны лес. Там ёсць начныя эльфы, якія пачынаюць у прынцыпе ў міравым дрэве свае падзеі. Стартавая лакацыя Альянса, на мой погляд, значна лепей. І альбо нават чалавечая лакацыя, там звычайныя па тыпу фермы, каля горада ўсё, нічога такога надзвычайнага, але там ёсць розніца вялікая. Там ёсць лакацыя толькі з фермамі, каля мора, ёсць лакацыя з цёмным лесам, ёсць лакацыя з прадгор'ямі, ось, і пагоркамі, там крэпасцямі таксама ёсць. Пачатковая лакацыя Альянса значна цікавей, на мой погляд, чым у Арды. Так, вы выглядите, блин, я такі, блин, там доўга, а зараз я квест один зрабіў, а у мяне паўузроўні ёсць. Ну, не пойдем, нахер. Пайшлі і схаваемся ў карчму, няхай яна ў карчме тут пасядзіць, калі што я выйду за яе, квесты параблю. Ось. Я яшчэ інвентар забіўся амаль. Ну ладно, потым разбярусь.
Зараз невеличкі перапынак на хвілінку, літаральна. А, ну давайте яшчэ вызначым момант на контраст. Так, па 4 разы на бок. Усё правильно. Людзі, дворфы, начныя эльфы і гномы на баку альянса і оркі, андэды, таўрэны і тролі на баку арды. Гэта ў класікі было ўсяго 4 разы на бок. Ось. А зараз літаральна хвіліначка 2 адпачынку. Вады сабе возьму і яшчэ працягнем далей.
Я тут. Так, проверяю лук. Лук є. Добре. Протягиваем далі за шаманом. Не будем колупать нашу цитарку. О, тут чел помирає. Чел, ты чему помираешь? Не помирай. Я вот тут живелка сбегла. О, дякуємо. Ён так само, ён святар і дав нам баф. Яго ўсё было плюс-мінус пад кантролем. Я думаў, што ён у большай небяспецы, але ён лёгка можа накласць на сябе шчыт, які на палову яго здароўя і будзе трымацца яшчэ 30 секунд, таму у прынцыпе ён у бяспецы быў. Так, у нас ёсць направо пойдзем, групу квестаў можам зрабіць, налево пойдзем один квест толькі за сиренай гэтай. Давайте за сиренай сходим, паспрабуем, паглядзім, як яно пойдзе. Калі будзе адчувацца небяспечным, просто згарнем направо. Таму што мне падаецца, калі мы будзем рабіць квест на сирену, то мы, у прынцыпе, ўзровень не падымем. Тут засталося не той, каб шмат. Баф у нас усё яшчэ ёсць на 2 падвоены досвед з адпачынку. Не выкарысталі поўнасцю, таму я думаю, што якраз вось яна і тое, што там гарпі плюс-мінус майго ўзроўня будуць, мы дадзім рады, і гэта будзе не той, каб складана. Адзінае што, прыйдём і паглядзім, якога ўзроўня сама сірена. Бо калі яна нейкага 21-го, 22-го, мне падаецца, яна будзе даволі небяспечнай. Выпьем яшчэ трошки нашага бухлішка. У нас з сабою ёсць, падвышае нашу сілу, зніжае наш інтэлект. У нас яго яшчэ 2 штукі засталося. І раз такая справа, паядзім. Трэба ўсе бафы, якія можам, на усялякі выпадак. Мы ж не жадаем памерці, правильно? Я выбачаюся, пропусціў вось гэтую штуку. На герою мяча і магіі 4 адправляецца 9500, дзякую вялікі. Па героям 4. Калі будзем гуляць, то мы будзем працягваць далей гісторыю. Ну, мы праходзім кампанію адну, пакуль за парадак. Вось. І далей будзем працягваць яе, скончваць там, хутчэй за ўсё. Я так разумеў, што у 4 героях літаральна адна вялікая велізарная мапа, гэта ўся і ёсць кампанія. Ось, усе гэтую кампанію мы тады будзем рабіць. Калі скончым, то пачнем наступную і так далей. То бок у нас там першы радок, і просто злева направо пойдзем па краху. Ось, калі далей стрымы будуць працягвацца па іх. Пайшлі гэтай сірэны, тут, ну, не сірэна, а гарпія. Гэта галоўную гарпію клічуць сірэна Бладфезер. Оп, небачная ёсць. Патрульнічая. Добра, зайшла ад мяне. Ну і калі развею. Я, ў прынцыпе, даволі высокі ўзровень. Тут ёсць яшчэ такая штука. Калі ты больш высокі ўзровень, нават на 1, там, на 2, і чым больш у вас розніца паміж узроўнямі, паміж ворагамі і вамі. Так, сірена Бладфезера, я на 20 ўзроўня. Цягнем яе. Нацягваем у бяспечнае месца. Давай. Адводзім там, дзе мы будзем спакойна з ёй змагацца.
А от тотеми розставив своє. Звичайно, не роблю гэтага, але тут лепей няхай будуть. Есть. Далі рада. Не тое, каб яна складана апынулася. Давайте пастаім тут, пачакаем, пакуль тотемы не знікнуць. Бо тотемы ў шамана, яны агрэсіўныя даволі. І яны лічацца як, ну, як дадатак да майго персонажа. То бок, яны будуць стаяць дзе-небудзь там далёка, нападуць на кагосьці, памруць, таму што загінаюць яны літаральна з аднаго удара. І ворагі, якія напалі, ну, на якіх напалі, яны пабягуць да мяне. І будуць спрабаваць забіць мяне. Таму лепей давайте дачакаемся, пакуль яны знікнуць, каб бяспечна можна было сысці адсюль. Ну, ты доўга будзеш яшчэ існаваць? 2 хвіліны ён цягнецца? Не халера, давайте паставім яго на іншы тотем, які цягнецца менш. 45 секунд ён. А гэтыя 2 хвіліны. Не халера, блин, доўгія тотемы. Раз уж такая справа, давайте, ну, мы будем доўга тады чакаць яго. Таксама яшчэ паспеем кагосьці забіць. Блин, поведомление. На поведомление отказывал. Сбегал от меня. Так, гэтай гарпе не пашанцавала толькі тым, што мы чакалі, пакуль тотем знікне. Калі б яны ігнаравалі тотем, ну, альбо не ігнаравалі тотем, а забілі тотем і забілі на нас, то ніякай праблемы. Але ж такім чынам можна прывесці сабе, ну, рэальна забіць самога сябе літаральнымі гэтымі тотемамі. Ось, я таму спецыяльна браў варыянт шаманаў, з-за якога мне яны гэтыя тотемы не вельмі абавязковыя, зусім не абавязковыя. Ці нападзе там на вёрку? Не ўпэўнены, не ведаю. Можем праверыць, я у наступны раз прабягу міма вёркі і паставлю каля яе тотем. Тотем, які павінен забіраць... Што? Чаму тут 18 ўзровень так далёка забраўся? Давайте гэта 18 ўзровень завалим. Бо я думаў, што я больше бы гарпій па дарозе заб'ю, але тут пачысцілі ўжо ўсё, таму, в прынцыпе... Будем пробегать мимо ваверки, альбо увогуле любой мелкой истоты. Спробуем. А колькі 100 мана выкарыстоўвае прывідны воўк? Ну гэта не шмат і не мала насамрэч. Трэба заўсёды трымаць сабе мінімум 100 маны на выпадак, калі прыйдзецца збіраць. Трэба на гэта разлічваць. Можа, варта ўвогуле было бы набыць сабе зелле маны, літаральна на 100 маны, каб калі што, мы не ў небяспецы, мы выкарыстоўваем зелле і мгненна ператвараемся воўка і бяжым. Мне падаецца, гэта магло бы мяне выратаваць. Бо раптоўна, калі мана скончыцца, гэта мне непрыемна. Не разлічу калі. Зелле ўвогуле такая штука, у мяне накапліваюцца яны. Вось. Але яны як прадмет, яны на той выпадак, калі нешта пайшло не так. В прынцыпе, у меня есть тут набор слабых зелляў, іх можна ўжо, ў прынцыпе, і прадаць, альбо даслаць куды-небудзь. Яны амаль нічога не каштуюць на рынку, і у гэтага самага... У гандляроў, можа, варта будзе просто праз пошту даслаць да гэтай самай, да свайго банкаўскага персонажа, да пані з грошам, і ў яе патрымаць. Шукаем ваверку хоць якую. Падаецца, а, не, гэта... О, там нешта, вось маленечка ёсць. Зайцатрус. А, не, гэта я, ну...
Яна называется собачка прерий. Я не упомню, як яны хамяки. Не хамяки, не упомню. Зараз мы до яго падыдзем, на ім паспрабуем. Ну вось, глядзім. Ось яна. Ставлю тотем. Не, выглядае, што не. На іншага ворага ён бы напаў ужо. Альбо, пачакайце-ка, можа ён на неагрэсіўных... Ось, недалёка жэвра ёсць. Давайте поставлю. А, ну калі вораг, калі не агрэсіўны, то ён не нападае. То бок яно жоўтенькая, яна не агрэсіўная мне, і можна... Ён проста ігнаруе тады. Мы идем зараз, памятаете, я говорил, пойдем налево и поднимем себе 21 уровень. Ни холеры. Мы пошли налево и подняли только одну полосочку. И то больше из-за того, что у ворогов не только шмат апанулся. Зараз пойдем в правый бок. Тут есть набор квестов. Я думаю, там мы... Тут мы уже повинны набрать уровень. Единая проблема, тут большинство ворогов низкого уровня для нас. Ось тут. Тут корпорация, невеличкая корпорация гоблинов займаецца здабычай нафты. Не ведаю, чагосьці, пампую карацей. І мы прыйшлі ад іх канкурентаў разабрацца, што яны тут робяць. Я сказал, что это корпорация гоблинов, але насамрэч тут не только гоблины у ёй працуюць. Там и люди есть, там и огры есть. Вельмі рандомный набор істот. Моя іншая корпорация, так, тут корпоративные конфликты. Блин, капзда, я вось только что его забил. На его месте уже снова з'явился. Проблема того, что, бачите, там 3 чоловіки. Ось. Яны зараз робять квест на эскорт. І яны павінны будуць ісці ў гэту напрамку. І за гэтага хутчэй ўсё трошки дзяўбецца логіка. Я нават квест сабе не атрымаю патрэбны. Тут занадта шмат людзей. Занадта. Алера. Справа ў чым? Тут з'яўляецца персанаж, які дае 2 квесты па чарзе. Пасля гэтага же персонажа трэба суправадзіць далей. Але ёсць праблема. Мы зараз у групе людзей, якія чакаюць на тое, каб ён заспаўніўся. Хтосьці з іх дакладна будзе яго суправодзіць далей. І як толькі будзе суправаджэнне, ён не з'явіцца тут вельмі доўга. Вось. Наша мэта узяць квест у яго як мага хутчэй. У ідэале імгненна. У мяне няма ніякага аддона альбо макраса на гэта, таму хутчэй за ўсё мы прадзяўб'ем гэтую кампетішн гэты.
Ёсць добрае адчуванне, што трэба забіць проста, таму што гэта канкурэнцыя занадта высокая. Хоць бы байкі прасказвалі, ну такое бывае. Яны зараз нічога не гавораць, там у агульным чаце ў асноўным размова. Але ўсе, яны ж, мы ўсе канкурэнты тут адзін аднаму. Вось гэты квест, які трошкі зламаны. Ну, як квесты на эскорт, звычайна, ну, палова 10 квестаў на эскорт бярэцца нармальна. Можете яго ўзяць, і ўсёй паці, уся паці атрымае гэты квест на эскорт. Канкрэтна гэты, ну, як мінімум на папярэднім серверы, быў, ну, я думаю, што яго ўвогуле не змянялі. Ён толькі на аднаго чалавека. То бок, калі у вас 3 чалавека ў паці, ён возьмецца толькі адным чалавекам з 3. Тым больш, што яны яшчэ не з'яўляецца, не ведаю чаму. Давайте заб'ем. Давайте просто паробім іншы квест. Лепей прыйсці сюды, калі тут будзе менш. Вон, бачыце, яшчэ адзін чалавек дадаецца ў гэтую паці. Ну, не паці, а групу гэту просто людзей. Яны хутчэй усе паасобку ўвогуле. Можа, там і збіліся ў групу, але ж хрэнова будзе. Мы праз пару гоблінаў сабе ўзровень атрымаем. Давайте паглядзім, як у іх справа прасунулася или хоць трошки. Усё яшчэ чакаюць. Суправаджэння дакладна не было, таму што пры суправаджэнні там павінен з'явіцца невялічкі гоблін. І гэты невялічкі гоблін залезе ў здаравенного гэтага робота. Гэты робот спецыяльна зроблены, каб здабываць дрэва. Ну, рэзаць дрэва. Вось. Ён залезе ў яго. О. Аверсір Глібі? А ты што тут робіш? О, бачыце? Вось он. Яны зараз возьмуць квест на суправаджэнне і павядуць яго сабе кудысьці, не ведаю. Трэба давесці яго, па-моему, вось да той кропкі, вось там, наверсе. Але гэта займе, о, пайшоў. Яны пайшлі рабіць яго. Я не пабачу гэтага гнома да самага моманту, пакуль ён не дайдзе сваю усю дарогу. Так што можна нават не спадзявацца. І невядома яшчэ, хто ўвогуле гэты квест узяў. Ну, ось. Ну, добра. Мы давайте возьмем сабе у талантах яшчэ адзін. Трошкі больш крыта у нас будзе верагоднасць. Я накіроўваюся ў дрэве талантаў. Я зараз набіваю вось гэтыя грамавыя удары, які падвышаюць верагоднасць таго, што мы крытанём. А потым, тут ёсць такая лінія, наступны, які можна будзе ўзяць, калі ён запоўніцца, можна будзе сабе ўзяць даволі крутой талант. Мне падабаецца, як ён гучыць. Падвышае вашу хуткасць атакі, калі вы на наступныя 3 удары пасля таго, як вы нанесеце крыт. То бок, як гэта працуе? Мы наносім крыт, 3 удары будзе нанесена хутка, і потым будзе яшчэ, ну, з-за таго, што наступныя 3 удары будуць хуткамі. То бок, акрамя таго, што мы атрымалі сабе крыт, мы яшчэ будзем біць хутчэй бліжэйшыя 3 удары. А з-за таго, што мы будзем біць хутчэй, у іх жа ў гэтых удараў таксама ёсць верагоднасць, што мы будзем нанесем крыт, і гэтая штука можа ісці па колу. У выніку мы можам разагнацца неблага з ударамі. Я прачуў не крыт, а крык, і трошки завісла. Ну, калі б у героя была магчымасць якая з крыкам звязаная. У ваяроў ёсць цэлы набор навыкаў, якія розныя віды крыкаў. Калі ты ваяр, то у цябе дэбафы, як ты накладваеш на ворага, гэта ты па-рознаму крычыш на ворагаў.
Ты можаш іх пужліва крычаць, ты можаш крычаць, падтрымліваючы сваіх саюзнікаў, ну, карці розныя крыкі, вельмі дзіўная такая рэч. Ось. Гэты квест тут даволі душнаваты гэтымі збіраць, і адпраўляць персонажа кудысьці яшчэ не жадаю. Бонусны досвед, блин. Я ўжо просто бы скончываў, таму што і паабедаць, і трэба ўжо рыхтавацца будзе там ехаць ужо ўвечары. Так што я думаю, што я зараз пакіну вас тут разам з персонажам. Для персонажа працягну з гэтага жа месца, нягледзячы на тое, што бонуса мы не атрымаем, але бегчы яшчэ менш хочацца, таму няхай ён будзе тут. Ось, пакінем яго тут. Няхай адпачываем. Я зараз пагляджу, хто ў нас чым займаецца, і перадам вас далей. У нас Ватафака БЛР і вершнік гуляюць у Stalker 2. У прынцыпе, усё. Так, давайте тады у вас сёння да Ватафаки, может? Да Ватафаки, мне падаецца, даволі даўно не завітвалі. А, не-не-не, да вершніка дакладна больш не завітвалі, так што давайте да яго. Жадаю вам добрага вечара, і пабачымся ў панядзелак. Калі заўтра стрыма не будзе, я не ведаю. Можа будзе, можа не, не магу абяцаць. Так, пачакайце-ка. У яе косы, так, косу я прыгожую. Там на галаве трошкі дзіўнае нешта адбываецца. Я думаў, яна з гэтага ракурсу выглядае лепей, чым... Ну, вось бачыце бок, вось у гэтага мне не падабаецца, вось гэта лысіна нейкая незразумела. Ось, але ў астатнім усё добра. Перадаю вас да вершніка.